Вельмишана сябры, зараз самый галоўны момант. У панядзелак мы пачалі рабіць брагу, а ў нядзелю мы сёння будзем ужываць нашу самагонку. Што хочацца сказаць? У гэты цяжкі момант для нашай краіны мы ўсе вельмі хвалюемся за то, што адбываецца. І не гледзячы на тое, што мы беларусы, якія не жывуць у нашай роднай краіне, таму што мы збеглі адтуль. Вы ведаеце чаму. Нам бы вельмі хацелася, каб вы ведалі, што мы заўсёды будзем пра вас думаць. І настане той момант, калі мы вернемся ў нашу родную Беларусь. Толькі разам мы можам перамагчы кляшча і скінуць яго з нашай шыі, які смокча нашу кроў 26 гадоў. Памятайце аб гэтым, нашы шаноўныя беларусы. Жыве Беларусь! Моцная самагонка. І яшчэ. Гэту бутэльку атрымае той чалавек, які арыштуе кляшча. Памятайце аб гэтым. Дзякуй.